Привет всем хорошим людям. Слава Украине, живи Беларусь. Друзья, сегодня у нас эксперимент благодаря компании Белсат, которая оказалась в Украине. Ребята мне предложили первый раз оказать помощь и провести интервью не по зуму, как вы привыкли, а вживую с человеком, с которым меня познакомили, Пит Павлов. И мы после того, как посетили Бородянку, я Питу показал, что такое русский мир. Мы решили просто сесть поговорить о жизни. Поэтому как эта беседа сложится, это уже судить вам. Пит, первый вопрос, который я тебе хотел задать, знаешь, у меня такая ассоциация, как мое самое первое интервью, которое я делал еще 3 года назад с первым белорусом. У него первый вопрос был, к нему первый вопрос был, почему тебя не посадили? Потому что я прочитал, что ты только год назад выехал с территории Беларуси, хотя у тебя были знаменитые дворовые концерты, я их огромное количество видел в Ютубе, как тебе удалось не сесть? Вот у меня на это банальное питание, для меня банальное, его задавали мне все, у меня нема отказа. Я скажу одразу, что вот 23-го, когда это был выход супраць ОМОНа, у меня было ожидание уже до хаты не идти, но уже раствориться во тьме. Але я приехал додому. З этого часу ни в одного разу не было, как я засынал с включенным телефоном. То бок я робил выключенный телефон, каб нельга было зразумець, что я дома. Каб нельга было прийти зранку, патэлефанаваць и зразумець, что я дома. Але гэта адзіная такая норма бяспекі, якой я прытрымліваўся. Все астатняе я просто жил звычайным жыццём. Мало того, моя дзейнасць только нарастала. И я не поменял аватарку в Ютубе, я не и в этом в Фейсбуке. Я играл вот эти дворовые концерты, все более. И разумел, что за каждый из моих учинков, за каждый один, люди трапляют за краты на тыдзень, потом на 15 суток. Потом их почали, прошел год, их почали брать по другим разе, и за то, за что давали 15 сотняў, им почали давать уже 15 год, ну, умовно, 8, 5, 7, им почали давать 3 года химии. Самый такой дивный момент был, когда, ты помнишь, есть такой человек Мацкевич? Очень хорошо. Я, напевно, у тебе был. Много И вот, раз, да. махчима, апошний человек, с кем он поразмовлял, был я. Мы встретились в подобной ситуации. Я часто улетку хожу купаться. И у нас есть такая Цнянка под Менском. Это, побач с Кольцевой, около Менска. Я тебе покажу, когда приедешь до меня. Я уже должен быть в свободной Беларуси. Так, обовязково. И я гулял там, и нечакано сидит на лавочке Мацкевич. И я натурально... Мы не были моцно знакомы, я до его подсел. Але мы ведали один про одного, віталіся на розных там апозіцыйных тусовках, і мы пачалі размаўляць. І размаўлялі мы, можа, гадзіну мы размаўлялі, было дико цікава. І ўжо быў час, калі уже адчувалася небяспека для ўсіх публічных аратараў. Вось хто быў заўважны. Я ў той час не вёл так актыўна YouTube, я толькі выкладаў урокі гры на гітары, але яно все выглядала так, як граць гэтую песню, альбо нейкае такое гуманітарнае інтэрв'ю з музыкамі, яно не выглядала апазіцыйна. А ён все ж таки прамаўляў такія досыць вострыя прамовы. І я запытаўся яго, ці не баіцца ён заставацца на волі. І ён сказал, што не баіцца ён, што яго пасадзяць. Вось, і ён мне адказаў, што гэта яго свядомы выбар, што ён абраў, што калі яго возьмуць, то ён будзе сядзець. Гэта быў ягоны свядомы выбар. І, як не дзіўна, мы звяртаем увагу на ўсіх нашых дзеячоў, сочым за імі. За Мацкевічам, я так не бачу ў нашых медыях, каб так лічылі дні, колькі ён не быў на сувязі, як ён там. Хаця яму, магчыма, складаней за астатніх, таму што ён все ж таки яму больш год, чым всім нашим іншым апозіцыянерам. І таму я думаю, што яму вельмі там нялёгка. Хаця ўсім таксама цяжка. А пра мяне, няма ў мяне адказа. Былі такія, ведаеш, можна придумаць
розныя такія тлумачэнні, чаму то, а чаму не гэта, там, можа, таму што я больш асацыююся з гітарай, і яны не хацелі, каб быў такі кшталту Віктор Хара, ведаеш. Не, ну твое видео, когда ты подходишь три черепахи перед кордоном вот этим с щитами поешь, это ж оскорбление режима прямое. Все люди сзади тебя подпевают, и вы ОМОНу говорите, давайте переходите на сторону народа. Слухай, ну, яшчэ раз, я шмат разоў уже адказваў на это пытанне. Табе адкажу. Я в этот день сыграл уже, это был 5-й концерт в этот день. Падчас гэтай... 5-й концерт? 5-й концерт. Ну, концертам я лічу вось гэты кароткі выступ, але концерт, ну, вот я пачаў граць на плошчы, у нас есть плошчы Незалежнасці, там стаіць помнік Леніну. І там было прыкладна 100 000 чалавек. І я там в некалькіх месцах сыграў. Потым я ішоў там ісці да стэлы, прыкладна кіламетра 4, а не, до стэлы может 3, а до палаца Лукашэнкі дык цэлыя 5. Там вот идешь 5 километров. И вот в тым клипе, что я тебе дослал, там все гэты пару километров бачно, як я иду. И пакуль я ішоў, я яшчэ сыграл с нейкімі дударами и бубначами в натоўпе на гитаре. Потым я лягума залез на такой слупок, на таким слупку, и стоячи на слупку сыграл концерт, и была таксама такая вельмі бурная реакция для людей. И потым я яшчэ ішоў, и яшчэ аднойчы там сыграл ближэй стэлы, это уже был 4-й. И калі я дошел уже до сцяны ОМОНу, у мяне ўзнікла ідэя, где яшчэ сыграць. И там были музыкі, якія там уже целый день стояли и уже шмат разоў грали. Яны кажу, давай тут сыграй. А я кажу, не, давайте пойдем туды. А там паміж у чым была як бы надзвычай гэтага майго выступу, таму што тады яшчэ толькі загінуў Тарайковскі, толькі у папярэдні тыдзень. І все баяліся блізка падыходзіць. І адлегласць была, ну не ведаю, метров, можа 70. То бок стаяў натоўп людзей, але была даволі вялікая адлегласць ад людзей да ОМОНа. І вось я выйшаў менавіта в гэты прамежак, павярнуўся да ОМОНа спиной і пачаў граць. Передо мной стояло 500 000 людей. Вот докладно 500 000. Все спекулююць, ці 200 000 было, ці 250, але яны не разумеюць, што толькі на стэле было 250. А вось гэтыя вуліцы шырынёй, ну, по 100 метров, яны были цалкам забиты людьми, и площадь Ленина в этот самый час была забита людьми. То бок, я лишу, что это было 500 000. Вось, и я бачу перед собой, вось гэтые, я только что пришел, я бачу это 500 000. Я разумею, что меня чуе только, ну, метров на 50, кто может почуть без микрофона. Я пачаў играть песню, а 3-й куплет, там есть такие слова, «Каб любить Беларусь, нашу милую маму, трэба в розных краях побывать». И я интуитивно поворачиваюсь до ОМОНа и начинаю до их наближаться. То бок я и так подошел недзе на сярэдзіну. Я еще зрабіў кроков 10, и они уже от меня были, ну не ведаю, 10 метров, 7, 6. Нет, там очень близко ты был. И я пачуў, на відэо не бачно, потому что я убачыў вочы над щитами. И я пачуў такой и пачуў, як гэтыя шчыты, я шмат разоў чуў гэты гук, яны з тонкага алюмінія, такой, гэтыя шчыты звяліся, так, такі гук характэрны. Я не зразумеў, ну, чаму яны як бы падрыхтаваліся, мне падалося, ну як это можа быць, ну, что такое? И потом я озернулся и бачу, что весь этот натоўп, вот колькі было, все идут за мной. И что вот эта дистанция резко начала скорочиваться. Резко. И вот тут можно было, напевно, не спыняться, а просто пройти праз их. Потому что за мной было 500 000. Але я настолько призвычаился, что концерт ахоўваюць ОМОНовцы. Все наше жыццё, у нас не секьюрити ахоўваюць концерты, а ОМОНовцы. Что я повернулся до своих и зрабіў вот такой жест. И я допел песню, и они спыніліся. Я допел песню,
І я почув такой, знаєш, выдох. Ось це, от всіх, кого я бачив, зробили видох. І на гэты день скончився. Мы все повалили до хаты. Ты выехал после начала войны или до войны? Я шмат войны пробыл. Я выехал у кастрычніку. А война почалася в лютым. Я полову гады сидел в Беларуси. Как в Беларуси новости 24 февраля для тебя? Слухай, от у мяне ўражанне, маё ўражанне, што так, як і тут, як украінцы. Все просто былі збянтэжаны, разбіты, разгублены, шмат у каго былі блізкія в Киеве, якія збеглі ад Лукі просто туды, в Украіну. Шмат хто з маіх знаёмых просто ратаваўся в Киеве. І таму мне звонила дзяўчына з Варшавы, беларуска. Яна такая фэнечка НРМ была, калі яны былі маладыя. А яе сястра, у яе уже даўным-даўно была сям'я в Харькове. І яна мне звонила, і была істэрыка, бо яе сястра бегла з Харькова туды да польскай мяжы. І яна прасіла, каб я з Менска знайшоў в Варшаве нейкі прытулак для яе сестры, а сестра з дзецьмі, а мне няма што сказаць. Я не ведаю, што сказаць, бо і мне такіх тэлефонаў было некалькі. Таму для мяне, я не хочу равнацца з украінцамі, просто украінцы, кожны мае забітых блізкіх. Я не магу сказаць, што ў мяне вельмі шмат забітых знаёмых, акрамя тых, хто ваюе, там, яшчэ, у мяне меней, бо кожны украінец, як і ты, у яго просто суседні дом развалілі. У мяне такого не было. Але ўражанне першыя былі такія ж моцныя. Все былі просто разгублены. Было адчуванне, што наших бомбят. Менавіта наших. А чего ты уехал из Беларуси? Весь гэты час, я табе ўжо казаў, все два гады я адчуваў небяспеку. І вось гэтае пытанне, чаму цябе яшчэ не пасадзілі, это было першае пытанне. Спачатку яно задавалася гумарыстычна, а потом все больш і больш сур'ёзна. І в нейкі момант гэтае пытанне, яно стварыла ў мяне ўражанне, што гэта не жарт. Таму што маіх знаёмых музыкаў, напрыклад, гітарыста НРМ, Васю Ярмоленко, по другім разе выклікалі. Мы падрыхтавалі гітарыста, бо наш гітарыст, які быў у нас, гэта быў мой сын, Ян Вінцэнт. Ён в 20-м годзе з'ехаў з жонкай. Пасля забойства Ромы Бондаренко мы туды прыйшлі. Гэта хіба быў апошні такі вялікі марш. І ён на дроне лётаў там, здымаў ОМОН, бо яны, такія аператары, ён і жонка. І ён аператор дрона. І яны здымалі это з дрона, потым яны здымалі на камеры, у іх дарагія камеры, потым яны здымалі на тэлефоны. І в нейкі момант Настя прыбегае, кажа, мяне снялі таксама на камеру і пагнались за мной. Яна спартсменка, яна збегла, і яны свалілі, і потым я бачу, што яны ўжо баяцца, што ее вылечат. І яны сабраліся, а яны весь гэты час уже оформляли документы. І яны з'ехалі в 20-м годзе. І я застаўся без гітарыста. Мы паспрабавалі граць утрох, як на пачатку. Потым з'явіўся Вася. Вася рэпетаваў з намі. Нават мы записывали новый альбом, яшчэ не выдадзены. Хутка будзе новый альбом. Я табе прышлю. Вось. І Вася не сыграў з намі ніводнага канцэрта. Яго пасадзілі. І мы засталіся без гітарыста і пачалі рыхтавацца дапамагчы яму, і мне ўдалося дапамагчы яму. А его почему посадили? Там такая гісторыя складаная. Ён аднойчы граў дваровой канцэрт, і калі канцэрт скончыўся, ён так з гітаркай шоў, і калі ім сказалі, все, сваливай, а Вася такі чалавек, я нічого кепского не раблю. Такой. Наивный молодой человек. И его прихапили. Тогда ему дали то ли 5 сотняў, то ли 7 сотняў. Такой. Тогда давали такие сроки, что я нават тогда подумал, что коли мне дадут 15, отсижу. Вось. И ему дали то ли 5, то ли 7, а потом прошло 1,5 гады, ці год. И яны пачалі
яны не напружваюцца. У іх, калі ўжо чалавек быў в сістэме, яны просто пераглядаюць ягоную справу, яны за тое ж самае даюць яму іншую статью. То бок, калі, напрыклад, раней это лічылось просто дробнае хуліганство, там яны приписывали, что ён лаялся матом, напрыклад. Пишуць, хотя ён этого не рабіў. Альбо супраціў міліцыі. Яны так писали. То за тое ж самае, але яны приписывали уже удзел у экстремистских деяниях, придумывали статью и распаўсюджвалі яе, то, что в римскім праве не может быть, ведаеш, не мае зваротнага, а у іх ёсць. І яны всех повыдергивали, у кого были тады так званые приводы, яны всех по второму кругу. Всех по второму кругу, всех, вот кого я ведаю. Просто у іх зараз з'явілася яшчэ одна тэхналогія. Калі я уже выехал, яны пачалі по цеховым таким, то бок яны, например, выкликали всех экскурсоводов. Потом раз выкликали всех психологов, вот моих знакомых психологов, просто всех. В КГБ выкликали, и, например, выкликали 40 человек, а затрымали только 2, а остальных отпустили. Просто поразмаўлялі, а як вы это, як вы то, як вы сё, и отпустили. То бок, я так разумею, что их же стало болей, и зарплату их вышэй. А оппозиционеров, як таковых, больше нема. А кожны дзень начальник приходит и спрашивает, что ты сегодня зрабіў? И он, напэўна, мусіць выдумаць, што ж ён зрабіў. Планы. План, да, ён выконвае план. Бо тады трэба ісці, ведаеш, бульбу копать в колхоз. Когда ты принял решение и почему приехать в полк Калиновского? Так само, пытанне, разумееш, мне весь час яго задаюць. Першая реакция, калі пачалася вайна в Украине, первая, я мушу змагацца з Россией на боку Украины. Первая, такая натуральная. Але вот просто, вот як ваши хлопцы взяли просто, со сцяны паляўнічую стрельбу и пайсці в тероборону, у нас такой магчымасці не было. По-перше, у нас, у меня ніколі не было зброі ў дома. А по-другое, каб до вас доехать подчас войны, это уже был целый квест. Немагчыма, только праз Польшу, праз Грузию, невядома як. Таму вось гэтая думка, что трэба воевать, яна была в голове, але до реализации от этого первого импульса было вельми далеко. Але яна заўсёды сидела в голове, что трэба неяк связаться. Я весь час спрабаваў поразмаўляць з кімсьці, и гэтак далей. И калі я только приехал в Варшаву, это было уже 9 месяцев тому, я адразу звязаўся с людьми, якія мелі дачыненне до полка Калиновского. Тых, хто рыхтаваліся, до добраахвотнікаў, тых, хто до инструкторов. И амаль адразу я звязаўся с некоторыми ваярами полка. И был с ними на сувязі. Вось. Але, это были просто по сигнале такие, разумеешь, смс-ки. Вось. И только недзе месяца два тому, может 3, узникла сама технология, что можно сесть в бус и приехать. И як только яна ўзнікла, это было связано с вольным хором. Я адразу пачаў рыхтавацца, бо у мяне скончылася гуманітарная віза, і я не парился, думаю, атрымаю ВНЖ, мне не трэба нічога. Але як толькі я зразумеў, што я хочу поехать в полк, я зрабіў сабе, падоўжыў гуманітарную візу і пачаў рыхтавацца. І тут мне поляки надоумили, что ты поедешь с гитаркой. Ты поедь, сбяры с собой что-нибудь. И я давно не збирал гроши на падтрымку. Хотя падчас протестов шмат разоў у меня атрымоўвалася, бо на сабе я не умею збирать гроши. На мяне никто не дае гроши. На мои альбомы, на мои нейкія рэчы я не могу собрать гроши. Але калі я збираю на штосьці, люди отгукаются. И
ну, атрымалася, што я магу скарыстацца тым, што я вядомы чалавек, для таго, каб сабраць грошы на нейкую, ну, добрую справу. Вось. І я абвесціў збор грошаў. У Польшы ёсць такая платформа, она называется «Зжутка». Ну, это як бы скидон, где скидываются грашыма. Я абвесціў вось гэтую зжутку, даў некалькі інтэрв'ю вядомым людзям. В наступны раз я буду табе даваць інтэрв'ю. Буду карыстацца табою. І спадзяюся, што пад тваім інтэрв'ю з'явіцца спасылка на зжутку абавязкова. Вось там внізе будзе. Па-польску зжутка. Ведаеце, Ж пішацца РЗ. Вось. Ну, знойдзеце, калі захочаце. Гэтыя ўсе грошы, яны на іх мы вырашылі закупіць рыштунак для палка. І спачатку я пачаў думаць, што ж ім трэба, што ж ім не трэба. І тут гениальная мысль пришла мне в голову. Чему ж не запытаться у самого полка? И мне прислали список, ну, то, что им треба. Але сегодня. И они не написали, что там Хаймарс им потребен, и нечто там такое. И они написали, ну, такие дробные речи, на яких этих грошей може хапить. Вось. И амаль, ну, адсоткаў 70 з таго, што ім трэба, атрымалася закупіць. Прычым вышэйшага гатунку. Мы закупілі самае лепшае, вот, што атрымалася, нам зрабілі скидку, дзякуючы Сергею Пелесе. Ён адразу мне дапамог, бо ён этым уже займаўся. І ён адразу мне, ну, паказаў, куды пайсці, да каго звярнуцца. І, ну, атрымалася закупіць. А збор этот, ну, ведаеш, я дзякуючы таму, што ў мяне была як бы місія, вот з'явілась місія, я пачаў ператварацца в блогера. Я пачаў быць YouTube-блогером. Я пачаў хадзіць на это інтэрв'ю, пачаў посціць сам в YouTube нейкія відэа. Яны не збіраюць шмат праглядаў, але людзі праз іх звяртаюць увагу на гэтую зжутку. І, разумееш, амаль всю сумму мы сабралі. Ну, больш, чым 2/3. І я ўпэўнены, што пасля гэтага наша з тобой інтэрв'ю таксама там яшчэ з'явяцца грошы. Супер. Скажи, пожалуйста, знаешь, вот за последние 2 года много разных историй гуляют. Особенно меня, знаешь, очень расстраивает, когда журналисты оппозиционные рассказывают, что полка Калиновского не существует. Там одни наркоманы, тунеядцы, алкоголики в степень, ну, пропаганды самого Луки. Вот ты побывал там внутри, ты был на знаменитом подвале, где всех мучают, всех пытают. Ты увидел те лица, тех ребят, которые там, обычных белорусов. Вот для тебя что-то в голове поменялось между тем, как ты представлял, что из себя представляет полк, и вот то, что ты увидел в реальности? Ну, может быть, тебе что-то понравилось, а что-то не понравилось. Вот просто как белорус. Это гордость твоя, не гордость. Что для тебя вот вживую увидеть полк? Ты спел для ребят, огромное тебе спасибо. Кстати, я не знаю, были ли еще белорусские музыканты, потому что я был... Твой это 2-й концерт, а 1-й был это наша украинская «Тень солнца», которые песни для ребят написали, переделали на белорусскую мову. Ты 2-й концерт, который я увидел. Спасибо тебе, кстати, за это огромное. Я думаю, ребятам приятно. Ну, что для тебя поменялось за эти 2 дня, когда ты прожил внутри полка Калиновского? Ну, як не дзіўна, прынцыпова нічога. Для мяне гэта былі сапраўдныя героі. Вот сапраўдныя героі. Вот з першага моманту, як я даведаўся, што ёсць нацыянальная адзінка, што ёсць беларусы, якіх атрымалася стварыць менавіта беларускі падраздзел. Разумееш, гэта сур'ёзна, таму што украінцы досыць раўніва ставяцца вот да такіх рэчаў. Таму што яшчэ і Беларусь мае ну, вось гэты бэкграунд, што з Беларусі напалі на Украіну, разумееш? И я весь час чую, что с вашей территории летят ракеты. Я тебе сегодня показывал дома, которые техника так, заходила с белорусской территории. Да. Так и есть. Але, гляди, в Украине есть разумение, что, например, чеченцев не треба называть, есть особенно чеченцы, есть кадыровцы. Разумеешь? Было знойдено вот эта межа. А белорусов называют одним словом белорусы. Я пропоную все ж таки
называть тех, кто воюет супраць Украины, кто падтрымлівае гэтую войну, называть лукашисты. Это слово вельмі трапна описывает ситуацию. Потому что белорусы, украинцы, я до вас звертаюся, белорусы в пераважности своей, я не могу назвать процент, потому что немагчыма зараз это померить, але ў пераважности своей белорусы успрымаюць гэту войну як свою супраць России. И гэты украинский боль, ну, у нас не такі моцны боль, як у вас, але близкий до этого. У мяне боль близкий до ваша. Але я все ж таки хочу распавесці про полк Калиновского. Ты сказал, что некие оппозиционные журналисты. Я думаю, что только про лукашистский журналюга можно написать такой бред. Гляди, Ну, я сейчас не хочу рекламировать, я тебе потом после интервью покажу видео, чтобы ты Значит, увидел, это не оппозиционный журналюга. Значит, что-то в нем лукашистское есть. Я так думаю. Тому что все мои знакомые, кого я ведаю, якія падтрымлівалі натуральна нашу рэвалюцыю, якія падтрымліваюць Украіну, для іх полк Калиновского гэта героі. Адзінае, існуе нейкая, ну, такая адсутнасць інфармацыі, дакладнай інфармацыі. Полк існуе ў выглядзе нейкай такой неаформленай легенды. Што гэта такое? Вось, напрыклад, ну, адзінае, што мы ведаем, што ёсць 2 батальёны внутри полка. Это еще подразделение БПЛА есть, да. Вот это то, что все ведают, что есть некие батальоны, что есть додатковые службы, такие техничные. Все ведают, что был еще батальон террор, який отделился от полка. Это такая огульная информация, але яна, коли она не обрастая мясом, она начинает наполняться легендами. Что в полку более чем в звычайном полку там десятки тысяч людей, что в полку 20 человек, яких только и показывают, только вот этих 20. Вот 20 человек и больше никого нема. Что есть, например, только фронтмены, остальные ховаются. Разумеешь, и натурально, что коли я ни в что это не верил, я служил в войску, я ведаю, что такое войско. И я думаю, что мой уласный детектор одразу распознае штучность и постанову. Я все жыццё за этим сачу. Я ведаю, коли я размаўляю нешчыра, я сам ведаю. Я бачу, коли мои сябры размаўляюць нешчыра. Все я и мои сябры гэта вельмі дасведчаныя публічныя людзі. Я вось гэтую нешчырасць адчуваю, ну, просто на професійным узроўні. И ту информацию, якую я бачу, что это постанова, это официальная информация, это информация пресс-службы, это просочилась плетка, это сапраўднае нешта, это информация, якую яны хотели приховать, але она пролезла. И вось мой объем информации не такі ўжо і вялікі. Стварыў у мяне ўражанне вельмі блізкае до того, что я убачыў. Але натуральна, калі я убачыў сапраўдных людзей, живых, якія не хавалі твары, якія віталіся адны з адным. Я ўбачыў, як арганізавана сама служба, я ўбачыў, колькі гэтых людзей. І ну, я вам скажу, што іх крыху меней 5000. Але некаторыя рэчы, натуральна, нам не варта агучваць, таму што імі могуць скарыстацца нашыя ворагі. Як з лакацыяй, мы сапраўды не можам в своем фильме показать то, что хотели показать. Например, с якой теплынёй нас прымаюць люди. И полк так само патрабуе додатковой информации, потому что медийной падтрымки и финансовой падтрымки, але галоўнае моральной падтрымки, потому что люди занимаются войной, яны живут войной, а в этот час ідзе звычайнае мирное жыццё. Разумеешь, вот гэты дзікі, ну, неадпаведнасць, разумееш, сюр такі. То бок, вот я приезжаю сюды с абсолютно мирной Варшавы, якая жыве абсолютно нормальным мирным жыццём. Там разумеюць, что есть война. Варшава завешена украинскими стягами. Варшава завешена украинскими такими бигбордами с украинскими ваярами, якія дзякуюць Польше за то, что она за дапамогу. В Варшаве шмат сервисов, калі ты телефонуешь, медицинских, любых сервисов, тебе пропонуют
другім радку прапануюць перайсці на украінскую мовай. В банках паўсюль ёсць украінская мова. Гэта вялікі дзякуй Польшчы за гэта. Але ўсё роўна Польша жыве сваімі польскімі справамі, рыхтуецца да выбараў, змагаецца са сваёй апазіцыяй, там ёсць палітычныя нейкія цёркі. І натуральна, што вось гэтай вайной яна не жыве, і ніхто не жыве. Гэтай вайной жыве толькі Украіна, таму што ёй баліць. І то я заўважу, што не ўся. Шмат украінцаў в Польшчы просто збеглі ад вайны, маладыя хлопцы. Просто тупо збеглі. І тая цётка, якая мне в лицо кинула «вбивця», я быў збянтэжаны. Я не чакаў такого. Ну, я полічыў гэта. У Польшчы украінка мне на кухні кричала в вочы «вбивця». Я вбивця. А я памятаю, як я запісаў гімн Украіны на маём фейсбуке. Кепска. Я пераклаў на беларускую мову першыя два куплета і спеў гімн Украіны. Таму што мне падалося пісаць вось гэтую заяву, што я підпалу не падтрымліваю варванне Расіі. Гэта нейкая штучная заява. І таму я просто пераклаў гімн Украіны і спеў яго. Не скажу, што вельмі добра, але гэта быў мой артыстычны жэст. Я ні одну секунду не адчуваў сабе вбивцам. І для мяне, конечно, это было і несправедліва, і непрыемна. Але я не стаў ёй нічога казаць. Таму што ёй баліць. Разумееш, ёй баліць, я зразумеў яе боль. І таму я бы хацеў паказаць, што мы падтрымліваем Украіну, і я бы хацеў, каб украінцы зразумелі, што Беларусь падтрымлівае Украіну. І галоўнае, хто это даводзіць, галоўнае, вастрыё гэтай нашей думки на гэты конт, это полк Калиновского. Смотри, когда я был у тебя на концерте, мне очень сильно бросилось в глаза, тебе, наверное, тоже должно было быть видно со сцены, вот ряды, где сидели ребята в полку Калиновского. Я первый раз себя поймал на мысли, вот так вот, оглянувшись, первые ряды забиты очень молодыми ребятами. То есть я вот 1,5 года постоянно там приезжаю в полк, я видел таких, скажем, мужчин уже сформированных, взрослых мужиков 30+, ну пусть 25+. А тут я прямо увидел молодых белорусов. Мне это настолько бросилось в глаза, ты не обратил внимания, не заметил? Насколько помолодел полк? Для меня он помолодел. Слушай, я тебе открою один секрет. Я первый раз был в полку. И, в моей голове я разумеў, што нейкая колькасць гэтых людзей вельмі маладыя. І таму мне не магло это кінуцца. Я звярнуў увагу, што вельмі маладыя людзі. І я уже в такім веку, што я не адрозніваю 20 от 25. Для мяне это вельмі маладыя, зусім маладыя мужчыны. І так, тое, што ты кажаш, так і было. Наперадзе сядзелі зусім уже маладыя мужчыны. Але для мяне это было першы раз, калі я ўбачыў вось гэтую 1000 чалавек разам, разумееш? Это першы раз, бо я бачыў толькі фронтменов. А тое, што паказвалі, то я і бачыў, разумееш? Я першы раз убачыў столькі народу разам. А знаешь, я вот, скажем так, читал немножко твою историю, пока мы ехали по дороге, и мне так бросилось в глаза, у тебя была, назовем так, золотая условно корона, или как она называется, за 15 лет року, сцену, какой-то большой музыкальный приз. Хрустальная. И ты с ней расстался. Хотя 15 лет жизни, получить такую награду. Можешь про это рассказать, как это произошло и что с ней случилось? Слушай, это на самом деле это настолько просто, что наши обвесили аукцион, каб сабраць грошы на падтрымку уже затрыманых музыкаў, тых, хто сядзеў уже в турме. І абвесцілі аукцыён. І мне прапанавалі прадаць сваю гітару, вось гэтую, якую я выйшаў проці Амона. Па шчырасці, гэта наогул першая акустычная гітара беларускага рока. На ёй запісаны все галоўныя акустычныя хіты, вось якія ёсць в беларускам року, яны все запісаны на гэтай акустычнай гітары. І я подумал, што гэта такая безумная ідэя. І гітара, это, конечно, сімвалічная рэч, але ёсць яшчэ больш сімвалічная рэч. Галоўная рок-карона.
Бо за свою кар'єру я атрымліваў рок-карону, галоўную рок-карону, напэўна, 6 разоў. Двойчы з НРМ, один раз з Крыві, один раз з народным альбомом і один раз был проект такой «Я нарадзіўся тут». Магчыма, яшчэ «Святы вечар 2000» атрымліваў галоўную карону, я уже не памятаю. І потым, калі ад нас уже сышоў Лявон, мы атрымалі яшчэ карону, як бы адзнаку просто нашей карьеры. За 15 год карьеры. Это уже была корона, это была апошняя рок-коронация. Разумеешь, это как супер Грэмми, альбо ну, супер Оскар. Это просто символ. Это недорогая для меня вещь. И она стояла дома, у меня дома стояло этих коронов 2. А еще даются такие маленькие коронки. И был год, когда я отрымал 10 маленьких, я во всех номинациях отрымал коронку. За лепший клип, за лепший гурт, за лепшую этномузыку, за лепший альбом. С разными гуртами я играл в 3-4 гуртах. У меня маленьких коронок этих было за всю историю рок-коронации, может, и 50. Для меня это, я не ведаю, колькі их было, разумеешь? И просто, як символ, это, напевно, самый моцный символ. Але эту фотку зрабіў мой сын, где я в выглядзе Путина сижу с этой рок-короной, и оно все спрацавало разом. И знайшоўся человек, я нават ведаю, кто это такие, который купил эту корону за $700. То есть вы аукцион делали? Да, был аукцион, интернет-аукцион. Мы весь час подкидывали фоточки, я писал комментары. Это было подобно на то, что я роблю зараз для полка. Только на меньшем уровне. Але на значно большем уровне энтузиазма белорусского народа. Тогда весь белорусский народ был объединенный такой увагой. И то, что мы продали, просто, ну, рок-корона, это такая кришталевая такая чаша. Туды можно налить бутыльку шампанского целую, и еще застанется место. Из яе можно вот так пить. И самое небяспечное в этой короне, что можно отбить эту ручку, якая в выгляде грифа гитары, и порезаться. Я шмат разов этими маленькими резался, потому что они отбиваются и перетворяются, ну, в небяспечный острый край, да. И вот эти короны у меня стояли. И самое складанное было эту корону транспортовать, чтобы их неяк обгарнуть. У меня была скрыня от компакт-дисков, я ее напихал вот этой, ну, этими такой пластиковыми этими, каб я не зламаць, и отправил ее на аукцион. Але самое приемное из этого всего, что потом хлопец, який набыл эту корону за 7700, и он мне написал, и до меня пришел в гости, и принес мне ее назад. Кажется, забирай. Вау. И я ее не взял. Я сказал: чувак, хай яна застанецца у цябе, і мы вось тое, што ты зараз робіш, зробім публічна пасля перамогі. І зробім, я не ведаю, нейкую прастору, бар, напрыклад, бар НРМ, і дзе паставім гэтую корону, напишем, што яна належыць табе, але што ты яе набыў, і што гэтыя грошы, магчыма, камусьці выратавалі жыццё ці здароўе захавалі. Можа, здароўе захавалі. Таму, ну, я боюся, калі мне кажуць, што я зрабіў нейкі такі учинок. Это было... Я различил, что мы продамо эту корону за $100, разумеешь? Ну, я думал, что уж за 100 продамо. Ну, может, за 200. Разумеешь, потому что ее кто-то купит за 7700. У нас не такая богатая краина. Мне сдавалось, что этого не будет. Разумеешь? И мне было страшно приемно. Але я до конца не верил, что это отбылось. Я дагэтуль здзіўлены, что, ну, хтосьці наважыўся так зрабіць. Смотри, ну ты ж на сцене, по сути дела, там сколько, лет 30, да? Ну так и есть. Ты знаешь, наверное, всех музыкантов, которые росли, все молодое поколение рок-музыкантов. После того, как ты сказал, что ты поедешь в полк Калиновского, или рассказал, что ты уже в полку Калиновского в своих соцсетях, те кто-то из рокеров белорусских позвонил, спросил, как ты там, Серега, что там в полку, я в следующий раз приеду концерт давать с тобой. Есть такие какие-то контакты? Или вы все, каждый сам за себя рокер? Гляди,
все мои музыки хотели со мной поехать, НРМовцы. Просто под рознымі причинами, например, у барабанщика, у яго забрали пашпарт и не отдали. Вось гэты Вася Ярмоленко, ён збіраўся со мной ехать, але у яго женевский пашпарт, и у яго были проблемы с поездкой, и он его сгубил. Придурок. У яго нема пашпарта наогул. И он не мог поехать с этой причины. И тому мы до опошней писали... А другие группы, я имею в виду, не твоя группа, а вот там коллеги, музыканты, конкуренты, я не знаю. Ну, мне за день до отъезда позвонил один музыка и сказал, что збираецца сюды. Тоже. Збираецца сюды, так. И хутка ён сюды приедзе. Я зараз не буду называть его имя. Ён, калі з'явится, то з'явится. Але я агучу это имя. И он мне потелефоновал за день до отъезда и запытался, как доехать. Я ему пропоновал потелефоновать мне, скинул телефон, и он не позвонил. Разумеешь, я думаю, что он не мог вскочить. И он рыхтуется, напевно, и он приедет, ну, праз месяц, праз тыдзень, не ведаю. Я считаю, это очень важно, когда белорусы поддерживают белорусов в эту трудную минуту. Публичные люди, музыканты. Это важно и для ребят, я уверен. Поэтому спасибо огромное, что ты приехал. Слухай, я это сам зараз яшчэ больш разумею, яшчэ дакладней убачыў, і я думаю, што ў мяне зараз атрымаецца зрабіць такі бесперабойны поток з наших музыкаў, таму што зараз в Варшаве лепшыя сілы знаходзяцца, і я зараз збіраю да іх кантакты, і, можа, праз твоё інтэрв'ю звяртаюся да ўсіх, калі ласка, не лянуйцеся, напишите до мяне. Я всех приголублю, всех збяру в лист, и ну, мы нешта придумаем, можа нешта разом зробім. Потому что я згодны, гэта вельмі істотна. Хотя бы символично показать, что мы разом. Бо зараз все силы потребны. Ну, я буду рад познакомиться со всей белорусской рок-музыкой. Нам надо ехать, время поджимает. Я тебе еще хочу показать пару мест. Друзья, если вам интересно интервью на свежем воздухе, а не по зуму, вы напишите в комментарии. Я буду компании Белсад говорить, чтобы они мне в командировку выделяли журналистов. Ребята потрясающие. С ними очень комфортно, тоже белорусы. Хороших людей больше. Слава Украине, живе Беларусь. Как я всегда говорю, что Украина победит, а Беларусь обязательно будет свободной. Рад был познакомиться. Мне так само приемно. Добрых людей болей. Слава Украине, живе Беларусь. И додам, наши забывают, нех жие Польска. Друзья, спасибо большое за поддержку. Пока.